Затрыманне са стралянінай махляроў з Расеі, пагоня за матацыклістам у Стаўбцоўскім раёне, моцны пажар у Бярозе, змены ў будаўніцтве метро Менску, значна падтаннелі крэдыты Беларусбанку. Расейскі выканаўца Ваня Дмітрыенка збірае аншлагі ў Беларусі і чакаецца травеньскае пацяпленне. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Менску са стральбой затрымалі дваіх расійскіх кур'ераў тэлефонных махляроў і іхнага кіроўцу. Злодзеі ўзялі акурат падчас атрымання 75 тысяч долараў ад чарговай ахвяры 42-гадовага жыхара Менску. На працягу месяца Мянчук кантактаваў з махлярамі, перадаў ім дзясяткі тысяч долараў, у тым ліку пазычаных, а затым паверыў, што каб уратавацца ад чорных рыэлтараў, трэба яшчэ і прадаць кватэру. Апошнія 75 тысяч ён аддаў кур'еру. Гэтыя грошы міліцыя ўжо забрала і верне ўладальніку. Затрыманыя прызналіся, што знайшлі падпрацоўку ў садсетках і свядома ўдзельнічалі ў злачынстве. Дзеля канспірацыі яны мянялі месцы пражывання, аднак іх выкрылі. У Стаўбцоўскім раёне затрымалі нецвярозага матацыкліста без правоў. Супрацоўнікі ДАІ заўважылі матацыкл без уключанага блізкага святла, а кіроўца быў без шлема. На патрабаванне спыніцца той не адрэагаваў і паспрабаваў уцячы. Аднак далёка не з'ехаў. У выніку мужчыну затрымалі. Медагляд паказаў 1,2 прамілі алкаголю. Як высветлілася, 53-гадовы мясцовы жыхар наогул не меў пасведчання кіроўцы. Супраць яго складзеныя ажно 8 адміністратыўных матэрыялаў. Работнікі МНС выратавалі мужчыну падчас пажару ў Бярозе. Гарэў 5павярховы дом на вуліцы Паўночны гарадок. Калі ратавальнікі прыбылі на месца выкліку, з акна кватэры на другім паверсе валіў дым. Ратавальнікі знайшлі ўнутры гаспадара, вынеслі яго на вуліцу і перадалі хуткай медычнай дапамозе. Пасля агляду мужчыну шпіталізавалі, пажар удалося ліквідаваць, прычыну здарэння высвятляюць. Чартарныя авіярэйсы з Менску на папулярны в'етнамскі курорт Дананг адмянілі. Паводле інфармацыі тураператара, усе заяўкі на гэты напрамак будуць ануляваныя без штрафаў. Прычын адмены рэйсаў не паведамляюць. Першы вылет планаваўся на 10 траўня, а туры прапаноўваліся на 10-11 начэй. Замест Данангу турыстам прапануюць іншыя напрамкі з прамым пералётам з Менску. Гэта Нячанг у В'етнаме, востраў Хайнань у Кітая, а таксама тайскія курорты Пхукет і Пхатхая. Таксама магчымы варыянт з пералётам у Нячанг і далейшым унутраным рэйсам у Данангу. На сённяшні дзень беларусам ужо даступныя рэйсы наўпрост у Нячанг і на востраў Фу Куок. Беларусбанк ад сёння істотна знізіў стаўкі па іпатэчных крэдытах. Змены закранулі як куплю жылля, так і яго будаўніцтва. Цяпер крэдыт на набыццё кватэры ў фізічнай асобы можна атрымаць пад 16,9%. Раней было больш за 18%. Для гатовых новабудоўляў ад забудоўніка стаўка знізілася да 15,9%. Змены закранулі і чаргавікоў. Для іх крэдыт на куплю кватэры ў сваім населеным пункце цяпер складае 15,5% замест 16,5%. Падтаннелі і крэдыты на будаўніцтва 15,9% ад любога забудоўніка і 14,9% ад дзяржаўнага. Таксама банк прапануе рэфінансаванне іпатэкі і крэдыт на дачны домік з беларускіх матэрыялаў. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Католік.лайф», 65-гадовы ксёндз Анатоль Парахневіч, які служыў пробашчам у Вялейскім раёне, перанёс інфаркт у зняволенні. Цяпер ён у цяжкім стане, меркавана ў СІЗА КДБ. Паводле неафіцыйнай інфармацыі святару інкрымінуюць здраду дзяржаве. Вядома, што затрымалі ксяндза ў сярэдзіне сакавіка сёлета з удзелам сілавікоў у масках, якія прыехалі некалькімі аўтамабілямі. Пасля гэтага дом святара апячаталі. Сярод вернікаў існуе версія, што падставаю для крымінальнага пераследу магла стацца дзейнасць святара, звязаная з ушанаваннем памяці грамадзянаў Польшчы, загінулых на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Аднак гэта інфармацыя афіцыйна не пацвердзілі. Раней у Беларусі ўжо былі выпадкі пераследу святароў па такіх абвінавачваннях. У прыватнасці ксяндза Генрыха Калатовіча засудзілі паводле артыкулу аб здрадзе дзяржаве, аднак у лістападзе 2025-га яго разам з ксяндзом Анджэем Юхневічам памілавалі на просьбу папы Льва XIV.
Менскія чыноўнікі змянілі маршрут будаўніцтва 4-й лініі метро. Цяпер яе плануюць давесці да плошчы Бангалор, пасля чаго яна пойдзе ўздоўж вуліцы Арлоўскай і праспекту Пушкіна да станцыі метро Пушкінская, дзе ўжо будзе адбывацца перасадка на другую лінію. Праз гэтыя змяненні ў мікрараёне Зялёны Луг пакуль адклалі знос прыватных дамоў. Раней меркавалася, што метро працягнуць менавіта ў гэтым кірунку з будаўніцтвам некалькіх новых станцый. Разам з тым пад знос можа трапіць прыватная забудова ўздоўж вуліцы Арлоўскай. Там плануюцца будаўнічыя працы. 4-ю лінію метро запланавалі як кальцавую. Тэрміны далейшага будаўніцтва пакуль удакладняюцца. Чым жывуць беларускія падлеткі? Як бы мы да гэтага не ставіліся, аднак нярэдка і расейскую папсою. 3 аншлагі запар у Менскім палацы спорту і квіткі, што знікаюць за лічаныя гадзіны. 20гадовы Ваня Дзмітрыенка з Краснаярску сёння адзін з самых гучных поп-феноменаў у рэгіёне. Няхітрыя песні выключна пра каханне, простыя эмоцыі ды падлеткавыя перажывання. Яны лёгка заходзяць у тык-ток і стрымінгавыя платформы. Гэткі Юра Шатуноў сучаснасці. Асноўная аўдыторыя дзяўчаты-падлеткі, але на канцэртах усё часцей з'яўляюцца і дарослыя, якія прыходзяць кантраляваць, што там і як слухаюць іхныя прынцэсы. Паводле музычных экспертаў, феномен папулярнасці Дзмітрыенкі не арыгінальны, а менавіта вобраз такога свайго хлопца. Ён шмат жартуе са сцэны, чытае вершы і гаворыць аб простых рэчах. Маўляў, трэба верыць у сябе і быць сабой. У гэтых тэзісах ён у нейкай ступені перасякаецца і з Максам Каржом. Лічба сатаны. У ноч на 25 красавіка Расія здзейсніла адну з найбольш маштабных атак па ўкраіне за ўвесь час вайны. Усяго ўкраінскі бок зафіксаваў 666 выкарыстаных акупантамі сродкаў паветранага нападу. У тым ліку ракеты і ударныя беспілотнікі. Асноўны удар прыйшоўся па Дняпры. Атака на гэты горад трывала больш за 10 гадзінаў. Пад ударам таксама апынуліся Харкаў, Кіеўская, Сумская, Запарожская, Чарнігаўская і Адэская вобласці. Сілам супрацьпаветранай абароны ўдалося знішчыць або заглушыць 610 цэляў. У Дняпры пацярпелі 14 чалавек, сярод іх 9гадовы хлопчык. Удары пашкодзілі жылыя дамы, прамысловыя аб'екты, аўтамабілі і крамы, узніклі пажары. У Харкаве удары закранулі некалькі раёнаў, пашкоджаныя газаправод, жытло і транспартавая інфраструктура, знішчаны прыпынак грамадскага транспарту. Пацярпела 1,5гадовае дзіця, медыкі дыягнаставалі стрэсавую рэакцыю. У Кіеўскай вобласці пасля падзення абломкаў узніклі пажары. У іншых рэгіёнах, у Запарожскай, Мікалаеўскай, Чаркаскай вобласцях зафіксаваныя пашкоджанні жытла, электралініяў ды інфраструктуры. Стаміліся ад холаду, ёсць добрыя навіны. Ужо на наступным тыдні травень можа прынесці сапраўдную хвалю цяпла. Нягледзячы на меркаваны заўтрашні шторм і кароткае пахаладанне, сітуацыя хутка зменіцца. У другой палове тыдня на ўсходнюю Еўропу пачне ўплываць магутны антыцыклон з брытанскіх астравоў. Яго цэнтр можа сфармавацца над рэгіёнам і разам з тым у Беларусь паступіць цёплае паветра з паўднёвага захаду Еўропы. Такім чынам, ужо 2 і 3 траўня тэмпература ў дзень можа дасягнуць плюс 20 градусаў, а месцамі нават перавысіць гэтую адзнаку. Пры гэтым істотных ападкаў не чакаецца, будзе пераважна суха і сонечна. Падобна вясна ўсё ж такі возьме сваё. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал, чытайце сайт Белсату. Акрамя гарачых навінаў там шмат цікавай і карыснай аналітыкі. Беражыце сябе.